ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Наша мэта падсумаваць, як прайшоў учорашні канцэрт, мітынг, увогуле учорашняе святкаванне Дня волі ў нашай студыі. Юрый Губарэвіч. Прывітанне, Юрый. Дзень добры. Адзін з сябраў аргкамітэта, яшчэ мусіць падысці Антон Матолька. Канешне, цікава было б пагаварыць з ім таксама, бо шмат хто ў інтэрнэце называе гэта першай рэальнай справай, якую Матолька зрабіў за гады грамадзянскай актыўнасці. Гэта, ў прынцыпе, канешне, крыху здзекліва, але не. Для вас, Юрый, наколькі гэта была нетрывіяльная, нетрадыцыйная, нечаканая задача, наколькі гэта быў выклік вось арганізаваць такое мерапрыемства? Ці вы кожны год такі канцэрт? Я б не сказал, што ввогуле нехта ў Беларусі мае досвед арганізацыі такіх маштабных мерапрыемстваў цягам 3 тыдняў, бо я нагадаю, што афіцыйны дазвол мы атрымалі толькі на пачатку сакавіка, і натуральна ось тыя дзесяткі тысячаў людзей, розныя зоны актыўнасці, сцэна, гурты і ўсё такое, это просто немагчыма уявіць, як это можна было ўціснуць у такі маленькі кавалачак часу. І натуральна, што ў падрыхтоўцы мерапрыемства былі задзейнічаны дзесяткі людзей, у кожнага была свая сфера адказнасці, былі каардынатары, хтосьці займаўся музыкамі, хтосьці займаўся сцэнаром, хтосьці займаўся размяшчэннем вось гэтых всіх лакальных пляцовак. Ну і зладжаная праца каманды, якая паміж сабой вельмі добра камунікавала, хаця часам даходзіла і да спрэчак, і нейкіх там непаразуменняў, но ў выніку мы атрымалі вельмі добрае мерапрыемства. Я лічу, што тут заслуга кожнага ёсць. Пра што былі самыя гарачыя спрэчкі? Вось цікава, гэта датычылася музычнай праграмы ці нейкіх іншых арганізацыйных момантаў? З музычнай праграмай, напэўна, было трошкі прасцей. Тут, на жаль, зноў-такі то, што мы мелі вельмі мала часу, паўплывала на адсутнасць некаторых зорак, якіх чакалі, але ізноў-такі жадаючых выступіць было вельмі шмат, і галоўная праблема арганізатараў была размясціць усіх па часе, каб маглі спець хаця б. Ну, мы ў выніку і бачылі, што некаторыя вымушаны былі проста па ходу мерапрыемства скарачаць сваю праграму. Но скажыце, пераб'ю, прабачце, а дазволілі, вось узялі ў гэты канцэрт усіх, хто папрасіўся, ці некаму адмовілі? Ці гэта не да вас? Збольшага пытання не да мяне, таму што, шчыра прызнаюся, канцэртнай часткай не займаўся, мог толькі адсочваць вот тыя баталіі, нейкую інфармацыю, якая з'яўлялася на пляцоўках, дзе мы камунікавалі. Проста калі ўжо падводзіць вынікі гэтага канцэрта, дык шмат хто, калі шчыра, нечакана для мяне, абурыўся ўдзелам гурта «Разбітае сэрца пацана» ў гэтым канцэрце, таму што пафасная прамова пра беларушчыну, пра незалежнасць і хоп, полюбіла гапара, полюбіла калдыра. Да? Ну, кажуць, супрацоўнікам міліцыі вельмі спадабалася, але ну, вось гэтым і навеянае маё пытанне. Як вам? Збалансаваная была праграма? Праграма была, можа быць, збалансавана на розны густ, на розны ўзрост, бо мы бачылі, што было і сталае пакаленне, якое, ну, скажем, у іх сваі там сваі інтарэсы. Ну, для іх быў Варашкевіч, у прынцыпе, так? Важна было, можа, сама падзея, само свята было маё пакаленне, якое слухала музыку беларускую там яшчэ з 90-х, і былі прадстаўнікі і тых гуртоў, якіх мы, калі былі студэнтамі, проста заслухоўваліся, хадзілі на канцэрты, но і сучасная музыка, бо было вельмі шмат моладзі. Я думаю, забяжым крыху наперад. Як вы думаеце, у наступным годзе колькі у вас часу будзе на арганізацыю такого канцэрта? Тыя ж 3 тыдні? Ці будзе зробленая, ну, праца над памылкамі з таго боку і вам дадуць, не ведаю, 2 месяцы, ці наадварот будзе тыдзень? А ось тут немагчыма выключаць ніводны са сцэнароў. І як тое, што мы будзем мець некалькі месяцаў на падрыхтоўку святочнага мерапрыемства, як тое, што мы ввогуле не будзем мець магчымасці яго правесці. Ввогуле не будзем мець святочнага мерапрыемства. Таму што нават паводзіны ўлады цягам аднаго дня, ось гэтых сутак, 25 сакавіка, паказвалі, што яны здольныя на любыя сцэнары і любыя непрадказальныя крокі, як станоўчыя, так і вельмі адмоўныя. А ці пагодзіцеся вы з тым, што
нейкі пералом у вось паводзінах чыноўнікаў, афіцыйных асобаў адбыўся, калі Александр Лукашенко выказаўся з нагоды дня волі. Гэта было выказванне не тое, каб негатыўнае, але гэта празднік са слязамі на вачах, да, не ўсё так радужна. Давайте дададзім слёзаў там і пазбавімся тых вясёлак. Можа быць, звязана з выступам Александра Лукашэнкі, хаця сам гэты выступ был такі дастаткова сумбурны і пасланне можна было чытаць шмат розных тэзаў там прагучала, і кожны знайшоў, напэўна, нешта для сябе. Я думаю, чаму такія змены, чаму такі фон вакол асноўнага мерапрыемства, фон негатыўны, вось гэта ўсе затрыманні, не толькі людзей, якія планавалі выйсці на несанкцыянаванае шэсце ў Мінску, но і шмат людзей, якія проста з рэгіёнаў хацелі дабрацца да свята на пляцоўку каля опернага і прыняць там удзел у санкцыянаваным мерапрыемстве. Іх, натуральна, шкада больш за ўсіх, дарэчы. Усіх шкада, хто патрапіў пад рэпрэсіі, пад затрыманні. Але чаму вось гэтыя рэпрэсіі адбыліся? Бо ўлада мусіць даваць пэўны сігнал з сваёй вось гэтай апоры, свайму грунту, гэта сілавікам. Калі мы 3 тыдні камунікуем з міліцыяй і на сустрэчы прыходзяць тыя апазіцыянеры, якіх яны ведаюць па аперацыўках, па раздрукоўках, што вось трэба затрымаць да нейкай даты. Раней гэта проста быў вораг. Давайте прямо казаць, да? А пасля мы пераходзім проста ў такі рабочы рэжым камунікацыі і вырашаем нейкія праблемныя пытанні разам, то ў іх галовах пачынае нешта размывацца. Як это так? Больш за 20 гадоў нас натравлівалі, а тут мы мусім спрыяць у правядзенні нейкага мерапрыемства. Таму был пасыл адназначны, што ўсё роўна ўсё пад кантролем. Тое, што хтосьці мае дазвол на канцэрт, гэта ўсё роўна рашэнне ўладаў, прынятае ўладай самастойна, а не пад нейкім знешнім ці ўнутраным ціскам. Бо самае галоўнае для Александра Лукашэнкі дэманстраваць свайму сілавому апарату, што ён не дае слабіны, бо ён разумее, гэта ягоная апошняя апора. На грамадства ўжо немагчыма абапірацца. Калі знікне апора ў выглядзе сілавікоў, то гэта ўлада стане вельмі хісткай. Я думаю, што сілавікі гэта не толькі апошняя апора, але і бадай, што апошняя рэальная сіла, якая засталася ў Беларусі. Вось такая вот рэальная. Я не хочу пакрыўдзіць зараз апазіцыю. Я таксама лічу, што апазіцыя гэта сіла, і мерапрыемства, якое прайшло, дарэчы, гэта даволі добра даказвае, але тым не менш, чаму нельга даваць слабіну, таму што і пэўная небяспека можа таксама сыходзіць з гэтага сілавога блоку. А як вы думаеце, ці быў увогуле нейкі месседж зверху ўніз? Ці, не ведаю, ўлада, вось тая вярхоўная ўлада, яна папросту прамаўчала. І чыноўнікі апынуліся ў такой сітуацыі незразумелай, сітуацыі няпэўнасці. Можа, упершыню апынуліся ў сітуацыі, калі яны мусяць самі вырашаць, як ім паводзіць сябе з днём волі. І вось гэтым-то і тлумачыцца розная рэакцыя, да, і на месцах, там і ў розных раёнах Мінска і гэтак далей. Пэўна, няма горшай сітуацыі для беларускіх чыноўнікаў, калі яны самі мусяць прымаць рашэнні і пасля несці за гэта адказнасць. Яны там перагнуць палку ці не. Падобна, што і такая сітуацыя мела месца, і так яно выглядала, бо нават у тых гарадах раённых, дзе адбываліся лакальныя мясцовыя дазволеныя мерапрыемствы, тым не менш все роўна адбываліся нейкія затрыманні, блакаванні, нікому не патрэбныя там. Хіба што перастрахоўваліся, заціскалі гайкі, пасля чакалі сігналу з Мінску, ці трэба гэтыя гайкі адціскаць. А як вы думаеце, дачакаліся гэта сігналу? Не ведаю. Ці вось у рэгіёнах усё прайшло традыцыйным чынам? У нас у Мінску так дазвол, нейкая супраца з уладамі, да, а ў іх усё ж такі смеласці чыноўнікаў не хапіла. Шмат у якіх рэгіёнах былі дазволеныя мерапрыемствы, тое ж Берасці, альбо Барановичы, альбо... Але ў Гомелі, напрыклад, не было. У Магілёве, наколькі я разумею, быў дазволены абсалютна канцэрт, якому не чынілася перашкоду, на які з'ехалі акута, так? А вось у Гомелі, напрыклад, не, да? Так, у розных гарадах, напэўна, вырашалі па-свойму, но вось гэты дазвол ці загад, ён паступіў хіба пасля правядзення ўсіх мерапрыемстваў у Мінску ўвечары, калі ўжо ўлады зразумелі, што ўсё можна тут расслабіцца, і вось гэта нечаканая амністыя для лідараў
вось гэтага пратэснага шэсця таксама выглядае вельмі дзіўна. У Беларусі хіба на маёй памяці такое не адбывалася альбо было вельмі рэдка. Пра амністыю я вас абавязкова яшчэ запытаюся, бо гэта сапраўды дзіўна. Ну, пагаворым пра яе, відаць, ужо пасля перапынку, але хачу сказаць, ці не падаецца вам немагчымым, каб вось загад выглядаў так: у Магілёве праводзім мерапрыемства, у Гродні праводзім мерапрыемства, у Брэсце праводзім, у Баранаўчых праводзім, а ў Гомелі не. Ну гэта ж не можа такога быць, як мне здаецца, ужо на што беларускія ўлады, у прынцыпе, яны могуць абсурдныя нейкія крокі рабіць, але вось так проста немагчыма. Тут можна толькі фантазіраваць. Адзіная ось такая схема, якая можа прыйсці ў галаву, як это магло адбывацца, што мясцовым уладам сказалі: на ваш страх і рызыку. Калі вы нам гарантуеце, што вы забяспечыце парадак, кантроль і спакойнае правядзенне мерапрыемстваў, калі ласка, дазваляеце, праводзьце ў тым фармаце, якім лічыце патрэбным. Калі нешта пойдзе не так, то галовы паляцяць. То бок яшчэ ўсё залежала ад нейкага кампрамісу, які складаўся на месцах з арганізатарамі, з незалежнымі структурамі і ўладамі, так? І страха мясцовай улады. Як бы вы вось дзеянні мінскіх уладаў, ну не дзеянні, а, скажам, танальнасць, у якой яны з вамі мелі камунікацыю з нагоды гэтага мерапрыемства ацанілі? Гэта ўсё ж такі насцярожанасць? Ці гэта была размова з пазіцыі сілы і ўпэўненасці, ці гэта было на роўных, узаемная павага? Скажем, мінскія ўлады тут выступалі выключна выканаўцамі, бо гэта не іх рашэнне, яны атрымалі дазвол зверху, нават не тое, што дазвол, а дакладна прапісаны фармат, у якім мусіць усё адбывацца. Яны не адступалі ні на крок ад таго фармата і дазволу, які яны атрымалі з адміністрацыі прэзідэнта. Сябры, мы мусім перапыніцца зараз на музычную паузу і выпуск навінаў. Нагадаю, што праз соцсеткі можна задаваць пытанні. Некаторыя пытанні ўжо ў мяне перад вачыма. Да іх у другой частцы размовы. Не пераключайцеся. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся да нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. 15:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Стало вядома, што судоў над некаторымі затрыманымі на дзень волі сёння не будзе. Пра гэта праваабаронцам паведаміў сакратар суда Савецкага раёна Мінска. Новай даты судовых паседжанняў ён не назваў. Тым часам у суд падтрымаць прыйшлі між іншага Владзімір Някляў, Олег Гулак, Алесь Бяляцкі, Марына Адамович, Уладзімір Сіўчык ды Ігор Лялькоў. Нагадаю, што паводле звестак праваабаронцаў у нядзелю ў Мінску і ў рэгіёнах затрымалі больш за 100 чалавек. Большасць з іх ужо на волі. Абмяркоўваць гэтую тэму мы працягнем на хвалях Еўрарадыё разам з праваабаронцамі Настай Лойкай ды Валянцінам Стэфановічам. Размова распачнецца пасля 16 гадзіны. На станцыі мінскага метро Купалаўская загінуў мужчына. А прыкладна 12 ён упаў з платформы на рэйкі, яго пераехаў цягнік. Сведкі кажуць, што паспелі праехаць 1 ці 2 вагоны. Цела невядомага дасталі на платформу без прыкмет жыцця. Амаль да 14 гадзіны на месцы працавалі следча-аператыўная група. Пакуль журналістам невядомыя падрабязнасці здарэння.
На мяжы на выезд з Беларусі ў Літву і Латвію стаяць сотні грузавікоў. А 10-й найбольш іх было ў пункце пропуска Каменны Лог на беларуска-літоўскай мяжы больш за 360. Тым часам на беларуска-польскай мяжы на выезд стаяць няшмат фураў. Вялізныя чэргі на выезд на мяжы з Літвой і Латвіяй захоўваюцца ўжо некалькі дзён за апошнія суткі, яны крыху зменшыліся. Больш інфармацыі запрашаем чытаць, слухаць і глядзець на нашай старонцы ў інтэрнэце euradio.fm. Наступны выпуск навінаў на хвалях Еўрарадыё вы пачуеце праз 18 хвілін. Заставайцеся разам з намі. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Шановныя сябры, вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Наш госць – гэта кіраўнік руху «За свабоду» Ірась Губарэвіч. Але сёння нагода – гэта канцэрт і мітынг, якія прайшлі напярэдадні, мерапрыемствы, прысвечаныя 100-м годкам абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Прывітанне яшчэ раз, Юрый. Дзень добры. Ну, вось тое пытанне, ў прынцыпе, на якім мы спыніліся, перад перапынкам я не паспеў яго задаць. Як вы думаеце, чаму ўсё ж такі нават сімвалічна Александр Лукашенко не звярнуўся да беларусаў з нагоды Дня волі ў сам дзень волі? То бок вось гэтае выказванне з ацэнкай, як мы ўжо сказалі, крыху сумбурнае, да, з ацэнкай тых падзеяў, яно прагучала за пару дзён, а вось сам дзень волі Анджэй Дуда звярнуўся, міністр замежных справаў Літвы звярнуўся, а наш прамаўчаў. Ну, тут настолькі кардынальныя змены падыходаў да гэтай даты чакаць ад Лукашэнкі не даводзіцца. Ужо тое, што ён проста пачаў узгадваць нешта, разважаць, казаць вось гэтыя сумбурныя, там, супярэчлівыя ацэнкі, это ўжо вялікі крок з яго боку, бо больш за 20 гадоў гэтай даты не было ў афіцыйным дыскусе, і на сёння яна вяртаецца, можа быць, па выніках сёлетніх святкаванняў, там, канферэнцый у Акадэміі навук, вывешвання шыльдаў, камянёў і так далей. Наступным годзе будзе нешта больш дэтальнае і глыбокае і на ўзроўні кіраўніка дзяржавы. То бок БНР-100 хэштэг, гэта ўсё ж такі прайшло без яго актыўнага ўдзелу. Ну, можа, БНР-120, да? Можа, мы дачакаемся. Спадзяюсь, мы будзем мець уже там 3-го ці 5-го прэзідэнта. Ну да, это быў такі хіба што сумны жарт з майго боку. Дарэчы, прэзідэнты і палітыкі з іншых краінаў нават спрычыніліся да таго, каб запісваць відэазвароты да беларусаў з нагоды абвяшчэння БНР. І давайте паглядзім, што запісаў літоўскі міністр замежных справаў, і паслухаем. Віншуем нашых суседзяў беларусаў за стагоддзям абвяшчання Беларускай Народнай Рэспублікі, са стагоддзям незалежнасці. Акт аб незалежнасці 25 сакавіка выказаў ясны намер беларускага народа жыць самастойна, захоўваць свае звычаі і мову. Толькі стварыўшы нацыянальную дзяржаву, народ можа быць спакойным за сваю будучню, бо гэта ёсць гарантам выжывання, паўнавартаснага развіцця. Лічу, што абвяшчэнне незалежнасці ў 1918 годзе дапаможа вам і сёння захваць беларускую тоеснасць і ганарыцца ёй. Літва, як найбліжэйшая суседка, зацікаўленая ў будучні Беларусі як незалежнай дзяржавы, якая прытрымліваецца еўрапейскіх норм і каштоўнасцяў за нашу і вашу свабоду. Ведаеце, я адразу згадаў, што днямі абмяркоўвалася, ці завядзе Александр Лукашенко Інстаграм. Да, то бок пакуль палітыкі з іншых краінаў записваюць відэазвароты, ўжо, ну, это лёгка, да, вот так вот мы думаем, ці завядзе прэзідэнт Інстаграм. Ну, паказваецца такім чынам розніца, да. Як вы думаеце, ці гэта нейкая скразная розніца, да, ці вось гэтыя стасункі да Беларускай Народнай Рэспублікі з'яўляюцца часткай, да, усяго вось уз'яднанага, да, і з гэтым Інстаграмам, і з тым, якая палітыка ў Беларусі? Ну, натуральна, што тыя віншаванні, якія мы атрымалі з нагоды свята, гэта станоўчы момант, таму што, як і 100 гадоў таму, бліжэйшыя суседзі, яны
былі, напэўна, найбольш зацікаўленыя у стварэнні незалежнай беларускай дзяржавы. І на сёння ў існаванні такой незалежнай Беларусі, якая будзе праводзіць самастойную палітыку, якая будзе базавацца на дэмакратычных прынцыпах і добрасуседстве, я думаю, зацікаўленыя ўсе без выключэння, асабліва на захадзе, поўдні і поўначы. Вось, я думаю, ці зацікаўленая Расія ў гэтым. Магчыма, разварот якраз быў інспіраваны з Масквы. Вось той разварот, пра які мы казалі, да? І рэплікі Александра Лукашэнкі напярэдадні свята, і рашэнне ўсё ж такі затрымліваць хаця б каго-небудзь. Цяжка сказаць, яно было заўважана. І зноў ты беларускія падзеі, расійскія сродкі масавай інфармацыі альбо прапаганды яны могуць інтэрпрэтаваць так, як палічаць патрэбным, бо тут можна знайсці прыклады і для пацверджання жорсткай лініі Александра Лукашэнкі, это затрыманне, а таксама і наадварот, тое, што непасрэдна свята-то адбылося, і нават расійскіх прапагандысцкіх СМІ гавораць пра 40 000 чалавек, альбо можа і болей. І для іх это сігнал, што, па-першае, ёсць дазволены фармат, па-другое, беларусы могуць збірацца і вось такой колькасцю выказваюць сваю павагу незалежнасці. Ну, але ведаеце, гэта цяпер, калі затрыманні адбыліся, сапраўды можна сказаць Маскве, да, ну, паглядзіце, як бы, да, мы тут не даем разгуляцца нацыяналістам беларускім, да, а до таго, пакуль затрыманняў яшчэ не было, карцінка ўсё ж такі выглядала як сумеснае святкаванне такое улады і нацыяналістаў. Быццам бы беларускія ўлады павярнуліся да ўсё ж такі Сталіна, гэта нацыяналістычныя пазіцыі, і БНР гэта ўжо, а не БССР, да, крыніца, там, пачатак беларускай дзяржаўнасці. Ці магчыма, што ў Расіі адчулі небяспеку, не ведаю, там, напружыліся крыху? Ну, покуль рэакцыі на афіцыйным узроўні з боку Расіі не было, яны там, напэўна, пераварваюць свае прэзідэнцкія выбары і ўсе тыя праблемы, якія маюць, наўрад ці ім важныя гэтыя сігналы. Тут хутчэй ўсё то, што рабілася, это было скіравана на ўнутраны рынок і ў нейкай ступені на заходні, бо пасля мясцовых выбараў, якія былі праведзены абсалютна па ранейшых сцэнарах з нулевым вынікам для альтэрнатыўных кандыдатаў, для апазіцыі, трэба было прадэманстраваць нешта станоўчае. І вось я ведаю, што шмат прадстаўнікоў заходніх дыпламатычных місіяў яны сачылі за тым, як будуць разгортвацца падзеі. Для іх вось наяўнасць такого кампраміснага, бесканфліктнага сцэнара, прапанаванага ўладай, з'яўлялася станоўчым крокам. Давайте ад гэтых, ну, даволі абстрактных палітычных развагаў патрэбных, але тым не менш вернемся на канкрэтную глебу святкавання. Давялося мне чытаць у Фейсбуку пра тое, што лесень па-беларуску амапаўцы, якія даглядалі тых, хто ўваходзіць, віншавалі людзей са святам. Ну, прынамсі, калі амапаўцаў сказаў нехта са святам, амапавец адказаў вас таксама. Як вы дамагліся гэтага, Юрый? Ну, гэта можа пацвердзіць моя жонка, якая падзялілася такім жа досведам, калі з дачкой прыйшла на свята, праходзіла гэтыя турнікеты, і з ёй размаўлялі па-беларуску. Я б не сказал, што тут нейкая наша, можа быць, перамога, але для тых людзей, якія ахоўвалі мерапрыемства, для іх саміх было цікава паглядзець, што за імпрэза, як яна будзе арганізавана, ці будзе ўсё ж такі нейкі варыянт яшчэ і канфліктны, ці можа ён быць закладзены, ці ўсё ж такі это пройдзе мірна і святочна. І я думаю, што проста ты амапаўцы, это звычайныя беларускія хлопцы там, з гарадоў ці вёсак Беларусі. І для іх падзея 25 сакавіка, тое, як яна адзначалась на пляцоўцы каля оперна, это было натхняльнае відовішча. Таму перайсці на родную беларускую мову тут не складала ніякіх праблем. Ну, хіба што псіхалагічную праблему, відаць, а так-то маглі. Ну, наўрад ці іх вучаць быць беларусафобамі. Да. Хутчэй проста выконваць загады вышэйшага кіраўніка, а якія гэта будуць загады, калі там праз 2 гады скажуць, што все зараз пачинаем размаўляць па-беларуску, это все роўно будзе выконвацца. Юрый, запытаўся я ўжо ў вас пра тое, што можа быць праз год, а можа быць яшчэ ў гэтым годзе вы паспрабуеце зрабіць нешта падобнае. Не ведаю, што тут засталося улетку на абвяшчэнне незалежнасці Беларусі, ці можа ў дзень вайсковай славы ў верасні, не ведаю, ну можна ж.
Можна будзе паспрабаваць, но бліжэйшае мерапрыемства это чарнобыльскі шлях, вось літаральна праз месяц 26-го, і ёсць пэўныя задумкі, як яго правесці, можа быць, акрамя традыцыйнага шэсця, тут гэтым разам шлях это ўжо как бы якраз такі сведчанне пра шэсце, можа быць нейкія дадатковыя пляцоўкі зрабіць, як і на мерапрыемстве 25-го, каб абазначыць экалагічныя праблемы, з якімі сутыкаецца Беларусь, бо не все яшчэ зроблена ў адносінах да наступстваў Чарнобыля, не ліквідавана тая беда, і ёсць патэнцыйная пагроза ад будаўніцтва Астравецкай АЭС, розныя лакальныя экалагічныя праблемы з пабудовамі свінцовых заводаў і так далей. Пра гэта трэба размаўляць. Это якраз як і тэма гісторыі, тэма экалогіі і асяродкаў, якім жывуць нашы людзі, яна могла бы стаць дыскусійнай пляцоўкай для не толькі апазіцыі, але і ўлады. Калі ўлада зацікаўлена і пацверджвае свае дэкларацыі ў працы на карысць грамадзян Беларусі. Ведаеце, што цікава, ці пагодзіцца ўлада на вось такую, не ведаю, дэпалітызацыю чарнобыльскага шляха, бо шмат хто наракае апазіцыі, што гэтае шэсце ад чыста экалагічнага, ад чыста жалобнага стала насіць палітычны характар. Ці пагодзіцца ўлада прызнаць, што яго можна дэпалітызаваць, і ці пагодзіцца апазіцыя на такую дэпалітызацыю, бо кожная кропка такая, кропка адпачынку, да, гэта, ну не ведаю, плюс у адпачынак, плюс у мірнае правядзенне акцыі, да, плюс у свята, але мінус у пратэст. Ну, я хочу сказаць, што і 26 і 25 сакавіка палітычнымі альбо пратэснымі акцыямі зрабіла сама ўлада, бо ось напярэдадні 25-го гуляла архіўная відэахроніка значэння ў 93-м годзе. Там было і шэсце, там было шмат урачыстых паседжанняў, але гэта абсалютна не была пратэсная акцыя, таму што ў ёй бралі ўдзел прадстаўнікі тагачаснай улады, там кіраўнік Верховнага Савета і гэтак далей. Тое, што Александр Лукашенко з першых гадоў, калі ён прыйшоў да ўлады, заявіў аб непрызнанні гэтай часткі беларускай гісторыі, сваім негатыўным стаўленні да нашай мовы і сімвалаў, натуральна паштурхнула людзей, для якіх гэта святыні, на пратэст. Вось 25 было такой канцэнтрацыяй пратэста. Всё зараз у руках дзеючай улады. Калі яны адмовяцца ад пераследу людзей, якія шануюць сваю гісторыю і мову, калі яны будуць спрыяць наадварот вывучэнню гэтых датаў нашай гісторыі, пашырэнню ўжытку беларускай мовы, вяртанню нацыянальных сімвалаў, будуць знікаць падставы для пратэсту. Але як вы думаеце, ці не будзе гэта спрыяць далейшаму расколу беларускай апазіцыі? Бо і зараз амаль усе перасварыліся адно з адным. Калі 26-го ізноў частка выкажацца за нейкі радыкальны пратэст, частка за тое, каб зрабіць гэтае мерапрыемства больш святочным, все гэта працягнецца. Я паўторю думку просто, якая тут уже, напэўна, не адзін раз агучвалася, што ў годзе ёсць яшчэ 364 дні дзеля таго, каб праводзіць пратэст. І з нашай уладай, з нашай сітуацыяй Беларусі, напэўна, столькі ж і розных нагодаў. І просто тут выглядае это на нейкую маніпуляцыю, калі мы забываем пра тэму мерапрыемства, а тэма гэта азначэння і святкавання стагоддзя стварэння БНР, і гаворым толькі пра пратэст. То есть неважна, якая нагода, важна пратэст. Ну, давайте тады его праводзіць сёння ці заўтра. Звернем увагу на нагоды. І знойдзем канкрэтныя нагоды, бо іх хапае. Там тыя праблемы з маршрутчыкамі, зараз ізноў спроба ціску эканамічнага на людзей праз падвышэнне падаткаў для прадпрымальнікаў, ввядзення новай формы ФСЗН, усяго гэтага хапае. Давайте канкрэтызуем. Все ж таки вы бачыце мерапрыемства 26 красавіка як шэсце. А ці падавалася ўжо заяўка, ці ёсць нейкія перамовы, магчыма, папярэднія наконт гэтага мерапрыемства з Мінгарвыканкамам? Заяўка не падавалася, напэўна, зараз палітычныя партыі, розныя групы адыходзяць ад усіх гэтых цяжкіх дзён
напярэдадні 25 сакавіка. Я думаю, што літаральна ў бліжэйшыя некалькі дзён мы будзем сустракацца, ствараць аргкамітэт і зноў шукаць нейкую супольную пазіцыю, глядзець то, што можа задаволіць усіх, хто жадае рэальна спрычыніцца да адзначэння гэтай даты. Удзельнікамі шэсцяў такіх пратэсных у Беларусі традыцыйна з'яўляюцца прадстаўнікі анархічных рухаў, і з імі ў прынцыпе звязаныя самыя вострыя моманты і затрыманні таксама, і фармальнае парушэнне закона, бо у Беларусі забаронена хаваць на масавых мерапрыемствах свой твар пад маскамі. Ці гатовыя вы былі учора, 25 сакавіка, да таго, што з'явяцца нейкія такія людзі, што частка гледачоў павядзе сабе не па сцэнары, да? Якая была б ваша рэакцыя? Мы былі гатовы да любых варыянтаў развіцця падзей, но тут, канешне, дзейнічала б, напэўна, перадусім міліцыя, а не арганізатары, бо яны паставілі свае жорсткія ўмовы адносна праносу ці розных прадметаў на тэрыторыю свята, ці плакатаў, якія не адпавядаюць тэматыцы. Хутчэй за ўсё, яны б уже нейкім чынам на это все ўплывалі. Але хочу сказаць, што былі пэўныя спробы пратэсныя і учора. У прыватнасці асацыяцыя бацькоў тых, хто патрапіў за краты па артыкулу аб наркотыках альбо нейкія моладзевыя арганізацыі, яны папрыносілі свае плакаты, яны казалі пра свае тэмы, но фактычна на фоне вось гэтага свята это не было заважна. Таму што людзі прыйшлі туды з іншымі мэтамі, яны прыйшлі паслухаць гурты, пакамунікаваць, і гэта не было пляцоўка для пратэсту. Калі на гэта не рабіць акцэнт, гэта можа прысутнічаць у прынцыпе ў мерапрыемстве нават не пратэсным, як нейкае грамадскае абмеркаванне актуальных пытанняў. Тут все залежыць, які будзе агульны настрой. Калі людзі прыходзяць з такой колькасцю на пратэст, то будзе пратэст. Калі яны прыходзяць на свята, то будзе дамінаваць свята. А калі б зараз вы мелі магчымасць што-небудзь змяніць? Это ўжо, відаць, апошняе пытанне. На жаль, не паспеў да нас Антон Матолька, но але я думаю, што мы даволі грунтоўна падсумавалі ўсё. Але калі б вы мелі магчымасць што-небудзь выправіць, што-небудзь змяніць, што б вы вось змянілі? Магчыма, што-небудзь не паспелі праз тое, што было нешмат часу. Што б дадалі? Не все ад нас залежала. Канешне, ідэальна было б, калі б мы змаглі дамовіцца пра такі фармат загадзя, калі б у нас было не 3 тыдні, а як мінімум 2 месяцы, і ведалі, што можна падаць заяўку, атрымаць дазвол і ўжо пачынаць размаўляць з гуртамі. Канешне, наяўнасць пэўных хэдлайнераў прыцягнула бы дадатковую колькасць гледачоў. Может быть, варта было б змяніць і пляцоўку. В працэсе, калі мы это все ацэнілі, падумалі, што тэрыторыя, напрыклад, каля палаца спорту, яна выглядала бы больш прывабнай. Но што казаць пра мінулае, это ёсць урокамі на будучыню для нас. Будзем рыхтавацца ўжо да наступнага года. Наступны год на пляцоўцы ля палацу спорту, будзем спадзявацца, але Не будзем загадваць. Не будзем загадваць. Юрый Губарэвіч, лідар руху «За свабоду» і адзін з сябраў аргкамітэта па святкаванні 100-х угодкаў БНР быў у студыі Еўрарадыё. Дзякуй, Юрый, за гэтую размову. Да пабачэння. Дзякуй вам. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Мы сустрэнемся літаральна праз 20 хвілінаў на стрыме з праваабаронцамі, з якімі абмяркуем затрыманні, якія адбыліся ўчора. Не пераключайцеся, заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.